Два ансамблі пад адной назвай. Першыя імкнуліся авалодзяць мужчынскімі інструментамі. Трубой, трамбонам, саксафонам. А другія не шкадавалі сябе і на рэпетыцыях адпрацоўвалі танцавальнае па пад такімі нагрузкамі, што некаторым мужчынам і не снілася. Праграма «Беларусь як песня» сёння узгадае гісторыю адразу двух калектываў з адной назвай – «Чараўніцы». Праўда, адзін эстрадна-харэаграфічны, а другі вакальна-інструментальны. Іх любіў увесь Савецкі Саюз. І, вядома, не толькі за вочы чорныя. І пачнем з аднайменнай песні 1980 года. Ціха растрывожана, думкаю бессонницой, вечно неспокойная и любовь моя. Не заводчи черные, не забровы смуглые, а за сердце щирое полюбила я. Не заводчи черные, не забровы смуглые, а за сердце щирое полюбила я. Знаю, не проложены мне дороги ровные, ветками не стелются стежки у житті. Пущами глибокими, горами високими, рук не разнимаючи, нам с тобой идти. Засвятися ясною, светлою, незгасною, зорная, счастливая, ты любовь моя. Не заводчи черные, не забровы смуглые, а за сердце щирое полюбила я. Не заводчи черные, не забровы смуглые, а за сердце щирое полюбила я. Першы беларускі жаночы вакальна-інструментальны ансамбль стварыў, вы не паверыце, мужчына. Геннадзь Лятынскі заснаваў калектыў «Чараўніцы» ў 1971 пры Доме культуры тэкстыльшчыкаў у Гродні. У Лятынскага была прынцыповая пазіцыя. Кожная ўдзельніца павінна валодаць як мінімум двума інструментамі, каб была магчымасць замены. Музыкант Валерый Шчырыца, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь, вучыў граць на трубе чараўніцу Пасмурцаву. «Люда, не грай на трубе, бо будзе жывот, як у мяне», – жартаваў ён. І жывот вырас. Людміла выйшла замуж і зацяжарыла. Але план Лятынскага спрацаваў, і ў яе тут жа з'явілася замена.
У поўным складзе дзяўчат запрасілі ў Маскву ў 1980 на Алімпіяду. Там прагучала беларуская песня «Ручаёк, ручаіна». Летнім вечарам дзяўчына мурагом ішла, падышла да ручаіны, кладкі не знайшла. Ручаёчак, ручаіна, травы пахнуць мёдам, перайшла б брод дзяўчына, чарадзейчак шкода. Перайшла б брод дзяўчына, чарадзейчак шкода. Лазіну бяры, Маруся, інці раз ручэй. Я з яе якім звалюся, на руках янчэй. Ручаёчак, ручаіна, плёскаюцца гускі. Ручаёчак, ручаіна, да чаго ж ты пускі? Ручаёчак, ручаіна, да чаго ж ты пускі? Па-па-па-ба-да-ба, ба-да-ба-да-па-па-ба-да-ба, ба-да-ба-да-па-па-ба-да-ба. Гэта рызыкоўны крок, шапталіся за кулісамі артыста балета. І было з-за чаго. У 1976 годзе з'явіліся другія чараўніцы. Танцавальныя. Некалькі тысяч студэнтак Мінскага гандлёвага вучылішча і Інстытута народнай гаспадаркі праходзілі адбор у калектыў мастацкай самадзейнасці. Яны не ведалі, у якім жанры будуць працаваць. Але заслужаныя артысты БССР Раіса і Мікалай Красоўскія адабралі 120 чалавек. Так з'явіўся новы эстрадна-харэаграфічны ансамбль. У чараўніц не было ні рэпетыцыйнай базы, ні сцэнічных касцюмаў, ні балетнай школы. Але таленавітым педагогам удалося спалучыць неспалучальнае. Класічны танец і эстрадную відовішчнасць. Глядзім вальс на музыку Гачатурана да п'есы «Маскарад». 1985 год. Чараўніцы тады нас ачаравалі, казаў Іосіп Кабзон.
У 1979-м вокальны ансамбль «Чараўніцы» выступаў на 6-м всесоюзным конкурсе артыстаў эстрады ў Ленінградзе. Падчас выступлення адключыліся абедзве гітарныя калонкі. Але чараўніцы на тое і чараўніцы, каб цудоўным чынам знайсці выйсце. Пад клавішы, ударныя і духавыя яны даігралі кампазіцыю. За адсутнасцю электрычнасці дзяўчатам давялося нават танчыць. Але журы на чале з Аркадзіем Райкіным было задаволена. Яны падняліся з месцаў і пачалі пляскаць у далоні падчас выступлення. І менавіта жаночаму ансамблю з Беларусі прысудзілі перамогу на конкурсе. Думаю, зачаруе ўсіх вас наступная песня «Летняя гроза». Наряден город красив, веселый слышен мотив, и солнце в каждом окне, а все же скучно мне. Но в город чудо пришло, за тучу солнце зашло, и все притихло кругом, как только грозно грянул гром. Иду я к струям косы и к тучам черным, как дым, навстречу молнии лучам по лужам и ручьям. Я босиком не спеша, иду, гроза хороша. И так смешно стало тут, куда же люди все бегут. Забили струк, подъезды и арки, пусты вокруг, проспекты и парки, а я кораблик бумажный несу по грозе. Пусть позавидуют все. И по проспекту вперед ручей кораблик несет. Плыви, кораблик, лети счастливого пути. А ну-ка, дождик сильней, асфальт и клумбы полей, цветы, деревья стряхни, жар и сонливость прогони. И веселей полилось, промокло платье насквозь. А я пою и кричу, танцую, хочу. Меня под крышей манят, от ливня спрятать хотят. И вы не бойтесь грозы, не бойтесь летней струй косы. Покиньте все подъезды и арки во всей красе, проспекты и парки. Пойдем с мальчишками шлепать по теплым ручьям. Весело станет и вам. Дэфіцытныя джинсы, танны французскі парфюм былі ў танцавальнага ансамбля «Чараўніцы». А ўсё дзякуючы тагачаснаму міністру гандлю Мікалаю Малочка. Ён вельмі дапамагаў калектыву, бо ведаў, што за пропускі заняткаў падчас здымак і канцэртаў чараўніц студэнтак пазбаўляюць стыпендыі. А гэта для іх былі адзіныя сродкі для існавання. Крыху пазней з'явіліся грошы і на эстрадныя, і на народныя касцюмы.
Танец з нацыянальным каларытам мы зараз і ўбачым. Дзяўчаты упершыню елі ікру лыжкай з 3-літровага слоіка. Гэтым запомніліся гастролі на далёкім усходзе вакальнаму ансамблю чараўніцы. 10 гадзін пералёту без перасадак былі варты, каб пабачыць такое багацце морапрадуктаў. Па-іншаму сустрэў дзяўчат Афганістан. Там у ліпені 1986-го яны выступалі ў шпіталях. Параненыя савецкія салдаты аберагалі далікатных і прыгожых дзяўчат, якім было складана і маральна, і фізічна падчас ваенных дзеянняў. Для вайскоўцаў яны спявалі прыгожыя романтычныя песні пра мір і каханне. Паслухаем адну з такіх. Хочет малыш поскорее быть взрослым большим. Хочет ручей стать широкой рекой. Совсем мечта понести паруса бригантин. Храбрых мечта повстречаться с грозой. Крылья мечты над землей, паря над землей всегда. Будят волною, зовут полет. Вот и моя белокрылая птица мечта. Скоро ко мне на рассвете
ищет спутника дальних дорог. Тот, кто один хочет друга найти. Жду, не дождусь я его, я волшебных снов. Все будто в сказке на миг замрет. Пусть поскорей долгожданная эта любовь, словно рассвет незаметно придет. Хочет малыш поскорее быть взрослым большим. Хочет ручей стать широкой рекой. Сосед мечта понести паруса бригантин. Храбрых мечта повстречаться с грозой. Польша, ГДР, Венгрыя, Аўстрыя, Румынія. Геаграфія гастроляў аматарскага танцавальнага калектыва «Чараўніцы» таксама была вельмі шырокай. Чараўніц запрашалі на здымкі ўсіх галоўных мерапрыемстваў у Маскве. «Голубой огонек», «Шире круг», «Олимпиада 80». Однако толькі ў 1989 ансамбль быў прызнаны прафесійным. У гэтым жа годзе не стала мастацкага кіраўніка Мікалая Красоўскага. Але мама калектыва Раіса Красоўская працягнула працу з чараўніцамі і ўзбагаціла іх рэпертуар новымі пастаноўкамі. Адзін з танцавальных нумароў чараўніц мы зараз і ўбачым. Чараўніцы. Два абсалютна розныя і ў той жа час падобныя калектывы. Розныя па жанры,
бо адзін ансамбль здзіўляў песнямі, а другі танцамі. Падобныя, бо ўзніклі ў адзін час у адной краіне. Адны танчылі, другія спявалі, але разам яны стваралі творчую краіну. Закладывалі новы культурны код, які нам зараз пашчасціла расшыфраваць. Да пабачэння! La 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 la.